Моя белая лебедь, сонный восеньский ветер разове павуціну, сумны восеньскі вечар прыйдзе ў нашу хаціну, а за вокнамі шэрань, і не ўбачыць прасвету у нябёсах у шэрых. Мы растаем без следу, моя белая лебедь, моя сумная лебедь. Летим з лірай над миром, чарада нас прыветить, чарада нас прыветить. І твой сум не прыкмеціць, моя белая лебедь, моя сумная лебедь, моя белая лебедь. Мяне не штрафуюць? Тут гаспадар ёсць, мяне не Ёсць. штрафуюць. Гаспадар за сценкай. Ён вельмі ліберальны. А? Гаспадар блізка. Мяне не штрафуюць. Не. Ну, але ж ты прафесійная музыка. Я люблю нагадваць, Вольга ніколі не перарывае, здаецца, што Вольга выступала калісьці на сцэне Крамлёўскага двара. Всё. Было. Католік. Згода, згода. Сёння Анатоль, дзень нараджэння Анатолія. Згода з Учора калектывам. нарадзіўся. Пра яго. Да. Всё, Ну. сёння всё, што звязана з Анатоліем. З Анатоліем. Таксама звязана з памяццю пра Анатолія. Дзесьці, у чымсьці. Жаніцца Толік на мне хацеў. А мама, мать яго гаворыць, сур'ёзна кажу, гаворыць: «Олечка, ты ж такая девочка, вот ты ж трохі да Толіка, ты ж трохі яго так, ну, разумееш, тут ты ж такая девочка, вот хорошая, такая, вот, ну, можа, як-небудзь». Ну, на Толіку, видите, што ж замуж за яго выйсці немагчыма было, по-моему, нікому, да? Вось, то есть выпадкі там всякие, самое-самое разное, что там і то, што Андрусь прыгадваў, і тое, дзе ён не з'яўляўся, кожны мог бы распавесці пра нейкі выпадак. Выпадкі, конечно, былі самыя, ну, розныя, часам яны былі такія брутальныя, а часам не. Ну, ведаеце, у паэтаў так бывае. Бывае шырокая дыапазон, шырокая тэсітура, да, учынкаў. У нас она таксама бывае, просто іх это бачна. У нас это всё так тое ж самае ёсць. У нашых сэрцах, у нашых учынках, на ўзроўні думак, всё это ёсць. Ада. М? Давай. А, я думаў, што гэта да чагосьці будзе. Сейчас, на ўзроўні думак. Зараз паспрабую это неяк звязаць. Анатоль быў тым пэўным адлюстраваннем таго, што адбываецца, таго, што адбываецца з многімі намі. Кніга «Сыс». Я, напэўна, у Мінску пакінуў, проста важу з сабой кудысьці. Кніга, якая была выдадзена на грошы жанчыны, якая яго любіла, якая яго апякала. Але ўрэшце она абрала паехаць апякаць свайго сына ў Штаты. Вось, і там зарабляла грошы з таго, што глядзела за старымі амерыканцамі, амерыканкамі, там падмывала, всё это рабіла. Она зато накопила пэўныя грошы, даслала ў выдавецтва «Мастацкая літаратура» на того, каб выйшаў зборнік «Сыс». Містычны зборнік, які сабраў усе яго тры зборнікі, якія пры жыцці меркавалася ягамосць. Это першы зборнік был «Агмень», другі зборнік был «Пан Лес», там памянялі месцамі, спачатку быў «Пан Лес», другі стаў «Агмень», і трэці зборнік «Ягамосць», які Анатоль Сыс хацеў выдаць, але у яго былі свае панты. То есть пры тым, што на той час это было шмат выдавецтваў прыватных, дзе можна было выдаць, Анатоль хацеў выдаць менавіта ў дзяржаўным выдавецтве і ў якім-небудзь крутым выдавецтве. З-за таго, што ў яго там пэўныя праблемы былі, пашлі праблемы з алкаголем. Дарэчы, ён зусім не піў, як узгадываў яшчэ адзін яго вось, сябра паэта, які якраз піў, Леанід Галубовіч, потым кінуў. Ён узгадываў пра сваю першую сустрэчу з Анатолем у Каралішчавічах на семінары маладых паэтаў, куды Анатоль вырваўся з Гомеля, тут яшчэ вучыўся на апошнім курсе. У канцы Я была на ёй, типа, заўважаю, так. Да? Это у Іслачы, На так? тым жа семінары, У і Іслачы. проста ў іншым годзе. Іншым годзе. 88 год. 88, а Анатоль был 81. Мгм. Годзе там, и там, Просто іншая. и там же был Анатоль, там же. прымушаць выпіць. Анатоль сказаў, што я не п'ю. Я не п'ю. Ён сказаў, потым па доўгі час утрымліваўся, але калі трэба было выступаць у Саюз пісьменнікаў, это таксама была яго показка, ці это міт, ці это не міт, ці это правда, што ён сказаў, што ён выпіў з кожным сябрам Беларускага саюза пісьменнікаў. І потым ён ужо з этого не выйшаў. То есть, на жаль, это стала вялікай праблемай, ён ужо ў 89 годзе атрымаў язву страўніка, ад якой, урэшце рэшты, памёр у годзе 2005. За металічнымі дзвярыма, без тэлефона хатняга. І жыў бы, магчыма бы, яшчэ, калі хтосьці быў побач, было і тэлевізар уключаны, і радыё было ўключана, і святло было ўключана, але дзверы былі металічныя, і тэлефон быў паверхам ніжэй, у Аллы Ады. Ада. Аллы, Ці Аллы Канапелькі. Аллы Канапелькі, якая таксама цяпер нябожчыца, то есть трэба было спускацца. Вось, да вітальні ён неяк дапоўз, і там у вітальні некалькі гадзін канаў. Вось, раз мабільніка у яго на той час не было. А пачалося вось проста з такого жадання вступіць у саюз пісьменніка, чалавека, у якога былі праблемы з алкаголем у бацькі, ён поэтому памятаў і стараўся не піць сам. Так вось, Анатоль сваімі, той зборнік «Сыс», прыйшоў той зборнік «Сыс», і Анатоль выдаў такую фразу, што лепей бы она мне там прыслала на бутылку. Это вот реакция его была такая дзесьці дзіцячая, дзесьці што. То есть не яго, як бы не яго волею быў выдадзены, а быў выдадзены волей Валі Якімовіч, якая зарабіла на этих амерыканцах все это. Але зборнік гэты стаў містычным. Калі сустрэнеце дзе-небудзь гэты зборнік, он 200 асобнікаў выйшаў усяго. Там два сыса, як бы сыс злева глядзіце, сыс справа. На окладцы. І дзіўным чынам гэты зборнік, он параллелит с такой книгой церковной, Псалтир, Псалтирь, кажуць, правильно, да, как Псалтирь, если мы неправильно сказать, это просто и. Все это 151 псальма, это наши белорусские комментарии. Там, где на место Бога часто является мать. Зараз угадаем, і Олеся Галуна, это якраз верш «Сабака». Што трэба калісьці пераходзіць да песень. Чалавек, на якого арыентаваўся. Трагедыя, бяда, да, чалавека, які паверыў у левыя ідэі, які за это сядзеў на катарге, які напісаў цудоўныя вершы адтуль, пра веліч гэтых гор, лясоў тагачасных, край, дзе шчасце сніць, з краем не гэты. І тут у Беларусі быў такім сацыял-дэмакратам, а потым набыў сухоты. Сухоты — это у тым ліку ад пачуцця віны. Пачуцця віны, то есть чалавек пабачыў вынік той сваёй змагання за эту левую ідэю. Прыйшлі бальшавікі ў 20 годзе у горад Мінск, пасля ўсяго этого. І Алесь Гарун, в городе Кракове, песня посвящена собакам. Сабака ў горы пасівеў, нікому ў вочы не глядзеў, нацпачування не шукаў, бо меў адмеціну шакал, ды ўсё ж апалены таўром, ён вартаваў забраны дом, забраны двор, забраны сад, магілы продкаў для прысад. Бо ў лесе брудная свіння, клады разрые сярод дня, каб потым рохкаць і пішчаць, а продкі вашыя маўчаць, ці ж можа мову адняло, яе у вас і не было, ён вартаваў забраны дом, ды ўжо не быў гаспадаром. Адно было яго душа, нібы дзяржаўная мяжа, паміж чужынцамі ды ім, сабакам ды шаленствам злым, а свінні рохкалі вакол, лыжамі разрывалі тол, ды крылі матамі князёў, што так глыбока пад зямлёй іх прах хаваюць плывуны ад бога чорта сатаны. Ды дзе ж той бог, калі свіння, нібы карыта сярод дня, труну цягае па кладах, ды топча капытамі прах. А ўночы прывіды плылі, яны былі, яны жылі, і ўночы жудасна хтось выў, Алесь Гарун сабакам быў. маю я долі. Вось посах і торба, і сотні дарог. Па волю пайду, не вярнуся ніколі, няхай мяне судзяць хоць людзі, хоць Бог. У гэтай краіне не маю я Бога, ушчэнт разабселі яго святары, дзе черні павінны насіць, носяць рогі, які ж тады Бог, калі служкі звяры. У гэтай краіне не маю я роду, забыўся народ мой наймення дзядоў, і свету не бачыць далей азяроду, і дзецям не дорыць на шчасце падкову. У гэтай краіне не маю я песні, якая б народнай была і маёй, якую б сябрына запела ў Бярэсці, а рэхаў зашло над Дняпром над Дзвіной. У гэтай краіне не маю я волі, вось воблака сяду і ў свет палячу над гэтай Гаморай, над гэтым Садомам, ні грошай, ні славы, я волі хачу. У гэтай краіне не маю я волі. Камяні маім вогнішчы, расцвеленыя агнём, нібы ваўчаняты у лоўвішчы сонечным прамянём. У твар мне шугае полымя, ды я все одно бяру каменне рукамі голымі і гэткім, як сам, дару. Бярусь і да сэрца ўтулясь, і хай нас ратуе боль, што вучыць пра бліжніх думаць, пра тых, хто гібелі узрыў, пра тых, хто прамёрз да костак, хто шлях да вагню згубіў, хто д'яблу з чырвоным хростам айчыну сваю пазбыў. Дай Бог, каб маё каменне да сэрца іх апякло, прымусіла ўстаць з каленяў, ісці на маё святло. Я тут, я шукаю полымя, скрозь боль я сябе бяру, каменне рукамі голымі Что? і гэткім, як сам, Привет. дару. Дай Бог, каб маё каменне жартахам зысці змагло да тысячных пакаленняў і сэрцы іх апякло. Да тысячных пакаленняў і сэрцы іх апякло. Кабаны, алені, журавы і дрэвы да астравоў свой радавод вялі. Паток спадаў, і вецер, як пергамент, сушыў палі і ажыўляў лугі. Птушыны шлях начных нябёс атрамаў, шукаў бароздаў новыя кругі. Да. Спочатку я просто плачу, що я його передав сюди вже йому так. Я вже питаюся, ти ж Для души. розумієш, А срэбра, золата, крэсла, але калі бачыў хоць раз наш бурштынавы лес, найшэй ад Варанова Що де він знаходить, просто тупо пабляклым срэбрам і ягадкай, і золатам паржавелым, пад ногі каменнем лягло, Рази мене і сэрца сузронула. Желание, знайдзіце моц дайсці, дапаўзці да лесу, ён з боскай крыві прарос. Пакуль Треба з ним розмовляти, просто. ён спыніць жывіцай ваду, такога не змогуць людзі. І як нам развесці рот, у вас не можа жыццё, і тым болей смерць загубіць свой сэнс цялесны, вам если не дазволіць мець пачуць Потому что, да, очень важно. храм і не святое нішыць. Куды ж туды прыйдзе хам, ад хамства ачысціць лес, гэта храм. З Толікам мяне звязваюць самыя светлыя ўспаміны. Упершыню яго пабачыла і пачула ў Доме літаратара ў Мінску, я ўжо не прыгадаю зараз год, але гэта відавочна, хутчэй за ўсё, што канец 80-х, 89 год, пачатак 90-х, таксама неаднаразова сустракаліся. І быў такі нават смешны выпадак, калі я прыйшла выступаць у Менск, можа быць, у Доме радыё записываться, я не памятаю. Але перакусіць не было дзе. Я ведала, што ў Доме літаратара ёсць кавярня. Думаю, пайду, зайду ў кавярню, перакушу. Захожу ў кавярню, а напісана на ёй, што она на спецабслугоўванні, а ўжо бракуе часу і няма магчымасці недзе перакусіць. Я прычыніла дзверы, гляжу, Толік сядзіць. Кажу: «Толік, прывітанне». Я кажу: А што тут будзе? Тут не працуе кавярня». Он павроч, а што ты хацеў? Абкладзены нейкімі нататнікамі, паперамі, сядзеў, пісаў у нас у кавярні спецабслугоўвання. І там сядзіць, адчыняеш дзверы, там Анатоль Сыс сядзіць. Вот можаце сабе ўявіць, бачыце, ў рэстарацыі, аб спецабслугоўванне, адчыняецца дзверы, там паэт сядзіць. Да? Цікава з'ява. Он говорит: «А што ты хочаш?» Говорит: «Я хацела перакусіць». «Сядь, сядай, сядай, зараз перакусіш, зараз дзеўкі прынясуць табе баршча». Ён пайшоў, дамовіўся, яны сапраўды прынеслі мне нешта паесці, я ўжо выбачалася і гэтак далей: «Не выбачайся, я цябе накармлю». Сапраўды накарміў, я пашла там недзе на свой выступ. Яшчэ, безумоўна, 30-годдзе Анатоля Сыса. Ён вырашыў яго адзначыць у Доме літаратара. Я думаю, тыя, хто тут ёсць, пра гэта ведаюць не першы раз. Сказаў: «Я не дажыву до 50, до гэтых всех магчымых юбілеяў, да всяких там, калі ўжо трасуцца, ідут там на сцэну старыя, я до этого ўзроста не дажыву, я хочу 30 год на сцэне адзначыць». І ён адзначыў 30 год на сцэне Дома літаратара і запрасіў тых, каго хацеў. І таксама вольна вялася вечарына, і чыталіся вершы, і. Абсалютна спяваліся песні, і было вельмі, ну, вельмі класна, хаця было вельмі халодна, я памятаю тады, вельмі было халодна, але атмасфера была проста выключная, цёплая, хатняя. І менавіта там, на гэтай вечарыне, я пазнаёмілася з ягонай мамай і пабачыла на яе твар, апалены агнём. І там я пазнаёмілася з Новікам Пеюном, Сяргеем Новікам Пеюном, нашым знакамітым беларускім паэтам, які, седзячы ў турме, па памяці пісаў рамансы, пісаў вершы пра каханне, пісаў пра родны край, пра родныя мясціны. Так цёпла, так сардэчна. І музыку пісаў па памяці, ні інструментаў у турме не было. Вот з такімі людзьмі я пазнаёмілася на 30-годдзе Анатоля Сыса. Ну што казаць, больш казаць не буду, буду спяваць. Мяне моцна крануў верш Анатоля «Дух». І я яго зараз пачну так, не так, як ужо потым у зборніках Толік сам перарабіў, а так, як ён мне тады паказаў і аддаў гэты верш у той кавярні Дома літаратара. Як ён мне тэкст аддаў, так я яе і спяваю. Сядайце, сядайце. Сядайце, сядайце. Слова належыць, даруйце. Слова належыць не мне, слова належыць духу. Кіньце слова гайні, кіньце слова гайні, і паляціць пацяруха, зноў прыляціць гайня. Выйдзе з яе плюгавы. Дух гэта людзі я, дух гэта людзі я, скажа, а сам з рагамі. Людзі закрыюць рот, людзі заплюшчаць вочы. Бог з табе і народ, Бог з табе і народ, думаць прывыкнуў моўчкі. З думай такой нівы выжыве дух заступнік. Знойдзе для вас правы, знойдзе для вас правы, знішчыць пасад ваш кутні. Ой, выжыве гэта так, знойдзе Іван на тацы. Не ты падасць пятак, не ты падасць пятак, вось вам на хлеб, вось вам на хлеб, вось вам на хлеб, засранцы! Цікавая песня, цікавая гісторыя звязана з гэтай песняй. Калі я выступала у гімназіі, у адной з гімназій горада Гомеля, праспявала гэту песню на вечары ўспаміння Мележа Івана Паўлавіча. На мне написали анонимку. Написала наставница анонимку про то, что что-то за певичка, какими словами бросается и так далее, и так далее. Абсолютно не удумаўшыся, што гэта словы духа, што дух выжыве, гэта так, знойдзе сваё пачэснае месца не на куце, а на вартым яго месцы. І вам на тацы медны падасць пятак, вось вам на хлеб, засранцы. Это тыя словы адрасаваліся, хто хацеў гэты дух знішчыць, прынізіць і забіць. Увогуле ў царкве лічыцца самы вялікі грэх. Это грэх супраць Духа Святого. Могуць чалавека проста адлучыць ад веры. Гэта самы вялікі грэх лічыцца. І таму, калі хочуць знішчыць гэты дух у чалавека, асабліва ў паэта, то гэтыя людзі проста, вырашаны на пракляцце, скажем так. Нічога, анонімку тую перадалі дырэктару гімназіі, она зачытала, парагатала і выкінула яе ў сметніцу. А та настаўніца недзе ўсё, может быть, на пенсіі, не ведаю, жыва, хай дае боженька здароўя. Таксама другая песня, якая мне нарадзілася на вершы Анатоля Сыса, это быў самы апошні верш з ягонага зборніка. Алаіза. І, па-мойму, апошні верш увогуле у яго ў жыцці. Анжела Мікалаеўна піша. Шрыфтам, я назвала эту песню «Свою руну мне не вышить», а шрыфтам Брайля на калядным снезе зоркі, птушкі вершы пішуць. Гэта самы апошні верш Анатоля. Конечно, до этого я абсолютно была фанатка і засталася тых песень, якія на верш Анатоля Сыса спяваў Андрэй Мелікаў. Дзе ён? Андрэй? Там на калідоры. Ладно, дазвольце, што кукушка хваліць петуха. Чай п'е. А? Чай п'е. Чай п'е, хай п'е. Безумоўна, як я калісьці давала інтэрв'ю і казалася, мы пад песні гэтага барда клаліся, мы з гэтым бардам уставалі. Потым мне кажуць: «Ольга, а з кім ты уставала?» Кажу: «Не-не-не, не зразумелі, я з песнямі клаліся, з песнямі уставалі». Так от, мы Андруся Мелікава заслухваліся проста і спявалі. Безумоўна, я спявала яго песні таксама. Вось. Ну, у яго, напэўна, на верш Анатоля Сыса сама больш песень напісана. І далей я яму перадам эстафету. А зараз хачу праспяваць «Свае руны мне не вышить». Шрыфтам Брайля на калядным снезе птушкі вершы пішуць, а чытаю, рукі змерзлі, свае руны мне не вышить. Я глухну, я слепну, птушак не здагнаў, спяшаю, а вясновы снег пажухну, часу тры сняжынкі маю. Так я кану ў сівай Ленце, асканаю, паэт прыйдзе. Так я кану ў сівай Ленце, асканаю, паэт прыйдзе. А памру, паэт но прыйдзе, разгадае сляды птушак. Ой, ты лёс мой, ой, ты злы дзень, дзе салома, дзе падушка. Падаў з печы, падаў з неба, не паклаў мне Бог саломы. Падурыў скарынкай хлеба ды баршчом ад слёз саломы. Так я кану ў сівай Ленце, асканаю, паэт прыйдзе. Так я кану ў сівай Ленце, асканаю, паэт прыйдзе. Падаў з неба, падаў з печы, Бог пусціў мяне па свеце. Торбу даў, бы горб за плечы, так я кану ў сівай Ленце. Так я кану ў сівай Ленце, асканаю, паэт прыйдзе. Так я кану ў сівай Ленце, асканаю, паэты прыйдуць. Ну, мяне завуць Ларыса Шчыракова, я журналістка, і Сыса я бачыла толькі адзін раз. Таксама ў Доме літаратараў, і там, ну, карацей, ён там не надта добра сябе паводзіў, гэта не важна. І, ну, гэта такі паэт-хуліган быў, і за гэта мы ў тым ліку яго любім, што ён быў вельмі-вельмі неардынарны. Паэзію я яго вельмі люблю і багата вершаў ведаю на памяць, таму не буду багата балбатаць. Адзінае, што шкада, што ён такі мала лірыкі пісаў. Вось, ягоная сестра нават наракала, она калісьці на сустрэчы казала: «Ну, Толік, ну что ты пишешь про всякое такое, жесть такую, ну, что-нибудь, ну, она говорит: «Валя, ну я не могу про розы березы писать, ну, я все такое серьезное». Ну, з чаго пачаць? Пачну з радзімы, так абавязаны пачаць. Але ў яе ты не адзіны, навошта пра любоў крычаць? Няхай, няхай я. паўтаруся ў любові тысячы разоў, але я шчыра ў ёй клянуся, без фальшы, без падробных слоў. Што ж, пачынай. Сам выбраў долю. Нядоля знойдзецца сама. Перад табою поле бою. Тут не адзін паэт сканаў. Тапталі, два вершы такія, хутка будуць Дзяды, будзем памінаць, напрыканцы вот 29-го будзем памінаць рэпрэсаваных, ахвяры сталінскіх рэпрэсій. І наогул будуць Дзяды, і ў Сыса некалькі вершаў, не некалькі, а багата вершаў прысвечаных. Ёсць адзін верш, які я проста не магу чытаць, я проста пачынаю адразу рыдаць, пачынаю гэта «Отпустите меня, Куропаты». Проста вот камяк горла, усё, чытаць не магу. А другі, в принципе, я магу прачытаць, называецца, ну, не, пачынаецца: «Злачынцы брыдуць на споведзь, як коней вядуць грахі. Між імі нямая повязь, не вырваць аброць з рукі, а з вуснаў не вырваць словы. Ну што ж вы прыйшлі маўчаць? Здыміце хоць шапкі з галоваў, не бачыце, свечкі гараць. До вашых ахвяраў душы замрыце, бо нават рух святло іх навек патушыць, і ў цемрыве знікне дух. Маўчыце, запозна кленчыць, святы для святых абраз. Ідзіце, ахвяры енчыць». Балюча не бачыць вас. Тапталі поле валуны, па ім качаліся са смехам, нібы вялізныя збаны, нібы гіганцкія гарэхі. А ў небе галасіў жаўрук, і тым, хто чуў яго хаўтуры, займала дух, займала дых, праймала ад душы да скуры. Быў сіні лён, стаў чорны лён, як д'яблы валуны рахталі, і поле жаўруковы дом тапталі, рылі, катавалі. Гараць камяні ў маім вогнішчы, расцвеленыя агнём, нібы ваўчаняты ў логвішча сонечным праменём. У твар мне шугае полымем, а я ўсё адно бяру каменне рукамі голымі і гэткім, як сам дару, бяруць і да сэрца ўтуляць, няхай нас ратуе боль, і вучаць пра бліжніх думаць, пра тых, хто гібее ў золь, пра тых, хто прамёрз да костак, хто шлях да агню згубіў, хто д'яблу чырвоным хростам айчыну сваю пазбыў. Дай Бог, каб мае каменне аднойчы іх апякло, прымусіла ўстаць з каленяў, ісці на маё святло. Я тут, я шугаю полымем, праз боль я сябе бяру каменне рукамі голымі і гэткім, як сам дару. Дай Бог, каб маё каменне жар птахам дайсці змагло да тысячных пакаленняў і сэрца іх апякло. Брава! Каханне, выберы мяне, і над тады не адвярніся, калі мой сум закамянеў. У кожным слове, кожнай рысе, каханне, падбяры мяне, калі смяротна буду ранен. Ты, як сястрыца на вайне, слязой загоіш мае раны. Каханне, не пакінь мяне ні днём, ні вечарам, ні раннем. Хто скажа: «Истина ў вине», не верьте. Истина в каханні. Я вам напишу яшчэ. Лес – гэта храм, у ім акрыяе хам. Лес – гэта святарнае месца для душаў аблудных месца. Меў золата, срэбра крэс, але калі б ён убачыў хоць раз наш бурштынавы лес, вышэй ад варагавых мачтаў паблякнула б срэбра яго, і золата праржавела, пад ногі каменем лягло і сэнсу суздром не мела, бо лес гэта больше, чым лес. Вам ранілі гострым сэрца, крывавіць, баліць парэз, і хочацца толькі смерці, стрывайце. Знайдзіце моц дайсці, дапаўзці да леса, ён з боскай крыві прарос, пакутнікам правіць месу, ён спыніць жывіцай кроў. Такога не змогуць людзі, і быццам прадвесні гром у вас немаўля прабудзяць. Жыццё. І тым болей смерць загубяць свой сэнс цялесны. Пан лес не дазволіць мець пачуццяў, што шкодзяць лесу. Бо нельга паганіць храм, бо нельга святое нішчыць. Куды ж тады прыйдзе хам ад хамства душу ачысціць? Ну і апошні верш «Пацір». Знайшлі пацір, слязамі поўны. Ніхто не ведае, чымі. Сярэбранае ў срэбным поўню пакутнік нібы расчыніў, не памятаю дакладна. Знайшлі на дне паціра слова, з малітвы выпала яно. «Кахаю», вочы прачыталі, «кахаю», вусны прашапталі, «кахаю», душы прастагналі, «кахаю», людзі закрычалі. Каго? Паэт сказаў: «Айчыну», жаўнер: «Дзяўчыну», хтось: «Сябе», і сталі дружна, шчыра, шчыльна, як на касьбе ці на сяўбе. А ён канчаўся ў знямозе. Ніхто яго не пакахаў. З паціра выплюхнулі слёзы і налілі праз край віна, і сталі дружна, шчыра, шчыльна, як на касьбе ці на сяўбе. Паэт сказаў: «П'ем за айчыну». І кожны выпіў за сябе.